Вітаю всех на канале Монеты и банкноты Республики Беларусь. У сённяшнім відэо я хацеў паказаць вельмі цікавую монету. Монета из серии «Белорусский дзіцячы фольклор. Загадка». Уведена в абрачэнне 20 жніўня 2025 года. Дизайнер Данько. Монета срэбная, проба срэбра 925, номинал 20 рублёў, масса монеты 33,63 грамма, масса ў чысціні 31,1 грамму. Якасць пруф, дыаметр 38,61 мм и тираж 2000 штук. На сённяшні дзень такая монета каштуе ад $106 і вышэй. Хто чаканню, невядома. На сайце адсутнічае інфармацыя. А на сёння хацеў бы з вами развітацца. Калекцыянуйце і шануйце сваё. До сустрэчы!